У Беларусі зноў судзяць палізняволенага журналіста Ігора Карнея. Яго абвінавачваюць у злосным непадпарадкаванні адміністрацыі калоніі. Журналісту пагражае да 1 году зняволення ў дадатак да раней прысуджаных 3 гадоў за ўдзел у так званым экстрэмісцкім фармаванні, якім прызналі беларускую асацыяцыю журналістаў. Пра ўмовы ўтрымання і стан здароўя журналіста вядома няшмат. Ён адбывае пакаранне ў шклоўскай калоніі, з лета утрымліваецца ў ПКТ. У зняволенні Карней шмат чытае. Паводле лістоў Ігара, толькі за 8 месяцаў на валадарцы ён прачытаў каля 80 кніг. Журналіст навучыўся гуляць у нарды, папулярную ў беларускіх вязніцах настольную гульню. Ігар Карней больш за 20 гадоў асвятляў жыццё і падзеі ў Беларусі. Сярод іншага, ён вядомы як трэвел-блогер і аўтар тэкстаў пра культурна-гістарычную спадчыну Беларусі. Паводле беларускай асацыяцыі журналістаў за кратамі цяпер знаходзяцца 35 прадстаўнікоў медыя. Сярод іх і журналісты радыё «Свабода», Ігар Лосік і Андрэй Кузнечык.